Падчас узнікнення надзвычайных сітуацый немалую ролю адыгрывае ўменне правільна рэагаваць на іх, здолець своечасова і правільна прыняць неабходныя меры, дапамагчы сабе і навакольным. А для таго, каб замацаваць гэтыя навыкі, у розных арганізацыях, прадпрыемствах раёна праводзяцца комплексныя вучэнні. Адно з іх прайшло ў мінулую пятніцу на базе Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы. Мэтай правядзення такіх заняткаў стала адпрацоўка дзеянняў як медыцынскага персаналу і пацыентаў, так і ратавальнікаў. Легенды надзвычайных сітуацый розныя, але вынік павінен быць адзін – хуткая и правильная эвакуация. Отрабатывались вводные по условному тушению и нахождению пострадавших на объекте. Легенда данных занятий: в результате шквалистого усиления ветра произошло обрушение дерева на трансформаторную подстанцию, в результате чего произошло короткое замыкание внутри центральной районной больницы, после чего образовалось задымление, возгорание, и требовалась помощь как обслуживающему персоналу, так и людям, находящимся здесь. Спачатку спрацавала пажарная сігналізацыя, і людзі сталі самастойна эвакуіравацца з будынка. На месца прыбылі ратавальнікі, якія адправіліся на тушэнне пажару і пошук пацярпелых. Таксама яны праверылі розныя аддзяленні і падвал бальніцы, эвакуіравалі некалькіх чалавек. Некаторых жа прыйшлося здымаць прямо з даху будынка пры дапамозе спецыяльнай тэхнікі. Адзначым, што і сам медперсонал у такой ситуации не разгубился. За этот год второе учение у нас проходит совместно с сотрудниками МЧС. Персонал абсолютно готов к действиям, адекватно реагирует на происходящее. Все посетители также были готовы к происходящему, отреагировали вовремя. Безумоўна, адпрацоўка такіх эвакуацый важная для кожнага чалавека, бо яна дазваляе замацаваць веды і ўменні, якія дапамогуць у небяспечных сітуацыях, асабліва калі вы апынуліся ў месцы з вялікай колькасцю людзей. В этих ситуациях главное не поднимать панику. Все зависит от фактора человеческого. Если подняли паника есть человека, то все может быть не так, как хочется. И если есть какие-то там люди, которые не могут, тоже оказывать им помощь в эвакуации с горящих зданий и объектов. Падобныя адпрацоўкі дзеянняў работніку ў выпадку ўзнікнення надзвычайных сітуацый будуць праведзеныя і на тэрыторыі іншых арганізацый і прадпрыемстваў Шклоўшчыны.